зямлі святло для свету, вось найлепшы шлях жыццёвы. Цэлы свет хай бачыць гэта і праславіць Бога ў небе. Жыві Евангеліем у жыцці штодзённым і узяўшы крыж выходзь на шлях Христовы. Жыві Евангеліем з любоўю ў сэрцы, каб свет добро, спакой і радасць несці. Станьмо ў лік Христовых вучняў, сэрцам чыстых, міласэрных, бо іх духам і лагодных, справядлівых і пакорных. Жыві Евангеліем у жыцці штодзённым і узяўшы крыж выходзь на шлях Христовы. Жыві Евангеліем з любоўю ў сэрцы, каб свет добро, спакой і радасць несці. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амин. Пан з вами. З Духом Твоим. В літургії Костьола сьогодні вспоминаємо святого Яна Марія Віанея, святара, заступника пробощів. Тому сьогодні особливий спосіб, так само в наших молитвах пам'ятаємо і молимося за нашого пробоща ксенза Яна. А інтенція святої імши, перша інтенція, молимося за померлу Янину Страхель у 4-ю годовину від її смерті. І друга інтенція, молимося за померлого Зигмунта Бобровського у 5-ю годовину від його смерті, просячи для гэтых померлих обласки життя вічного у Владарстві Небесним. Каб годно удзельнічаць у найсвятейшай ахвяры, перапросім Бога за наши недосконалости и провины. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сграшу я вельми думкою, словом, учинком и занедбанням. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помоліться за мяне до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный, отпустивший нам грехи, доведя нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Усемогутный, милосердный Боже, Ты одарил святого Яна Марию Віанея полымяным жаданием служить справе збавлення душаў. Просим Тебе праз Его заступництво, дай нам ласку, каб мы по Его прикладу христианской любовью здобывали для Тебе наших братов и сестер и разом с ими досягнули вечной славы. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына,
які з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги Лічбаў. У тыя дні сыны Ізраіля казалі: «Хто дасть нам мяса подъести? Мы вспоминаем рыбу, что ели в Египте задарма, огурки и дыни, перья и головки цибули и чеснок, а теперь засмагла душа наша, і вочі наші не бачать нічого, апроч манни». Манна ж була подобна до насіння калеріандру і виглядала як смолистая камедь. І люди виходили і збирали її, потім мололи в жорнах або толкли у ступах, готовали її в котлах і робили з її лепешки, які нагадували смаком печива на алеї. Коли уночі роса випадала на лагерь, і випадала і на його і манна, почув Моїсей, як наракає народ у сім'ях своїх кожен каля входу до своєї палатки, і моцно западав гнев пана. І Моїсей так само засмутився і сказав пану: «Чому ти кепсько обходишся со своїм слугою? Чому я не знаходжу прихильності у очах твоїх? Чому ти склав на мене тяжар усього народу гэтага? Хіба я зачав увесь народ гэты і нарадзіў яго, каб ты казаў, как кормилька носить немаўля? Неси его на руках своих на землю, якую ты обещал его продкам. Откуль у мяне мяса, каб даць усяму гэтаму народу? Яны плачуць передо мной, кажучы: дай нам мяса подъести. Я не могу один нести увесь гэты народ, бо ён занадта цяжкі для мяне. Калі ты робіш гэтак са мной, то лепш забі мяне, калі я знайшоў прыхільнасць у вачах твоих, каб мне больш не бачыць недолі сваёй». Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Спявайте Богу, твердыни нашей, спявайте Богу, твердыни нашей. Али народ мой не слухаў голосу майго, і не згадзіўся Ізраіль са мною. Таму я пакіну іх дзеля ўпартасці іхніх сэрцаў. Няхай ходзяць паводле сваіх задумаў. Спявайце Богу, твердыні нашай. Калі б мой народ мяне паслухаў, калі б Ізраіль хадзіў маімі шляхамі, я хутка пакарыў бы ворагаў іхніх і павярнуў бы руку сваю супраць іх прыгнятальнікаў. Спявайце Богу, твердыні нашай. Ненавіснікі пана ліслівілі б яму, а іх пакаранне трывала б вечна. Я карміў бы іх найлепшай пшаніцай,
насыціў бы іх мёдам са скалы. Спявайце Богу, цвярдыні нашай. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Не хлебом одним буде жить чоловік, але кожним словом, що виходить з вуснов Божих. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. З Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. Хвала Тобі, Пане. У той час, калі Езус пачуў пра смерць Яна Хрысціцеля, ён асобна адплыў адтуль на чоўне ў пустыннае месца, а натоўпы людзей, пачуўшы гэта, пайшлі за ім пехатою з гарадоў. Выйшаўшы з чоўна, Езус убачыў вялікі натоўп людзей і злітаваўся над імі і аздаравіў хворых іхніх. Калі ж настаў вечар, ягоныя вучні падышлі да яго і сказалі: «Пустыннае месца гэта і гадзіна ўжо позняя. Адпусці народ, каб яны пайшлі ў вёскі і купілі ежы сабе». Езус сказаў ім: «Не трэба ім ісці. Вы дайце ім есці». Яны ж кажуць яму: «У нас тут толькі 5 хлябоў і 2 рыбы». Ён сказаў: «Прынясіце іх мне сюды». Пасля ён загадаў народу сесці на траву, узяў 5 хлябоў і 2 рыбы, паглядзеў на неба, благаславіў і, паламаўшы, даў хлеб вучням, а вучні народу. І елі ўсе, і насыціліся, і з кавалкаў, што засталіся, сабралі 12 поўных кашоў, а тых, хто еў, было каля 5000 чалавек, не лічачы жанчын і дзяцей. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрыста. Присядьте на хвилинку. Паважаныя браты і сёстры, сённяшнім фрагменце Евангелія мы чуем, як Езус пасля таго, як пачуў пра смерць Яна Хрысціцеля, адправіўся ў пустыннае месца, каб асобна пабыць, памаліцца. І людзі шукалі Езуса, не пакінулі яго ў спакоі. Прыйшлі да яго з вераю, з надзею, напэўна, са сваімі клопатамі, са сваімі хворымі, як чуем далей, што Езус аздаравіў іх нехворых. Паважаная, першая навука для нас, што нягледзячы на свае цяжкасці, смутак, мы павінны шукаць Бога. Езус не толькі не адмовіў гэтым людзям, але, убачыўшы іх, спачуваў ім, вылечыў іх хворых, адказаў на іх патрэбы. І гэта паказвае нам, што Бог заўсёды гатовы дапамагчы ў нашых клопатах, у нашых патрэбах. Далей, калі чуем, калі наступіў вечар, вучні сказалі Езусу, што адпраў гэтых людзей да сваіх дамоў, каб яны пайшлі ў свае вёскі, бо, трэба нешта з'есці, трэба падсілкавацца. У нас няма гэтай ежы, каб усіх тут накарміць. І тут мы бачым, што Езус і гэтую справу вырашае. Гаворыць: «Вы дайце ім есці». Яны прынеслі гэтых 5 хлябоў, 2 рыбы. Езус ламае, раздае, раздзяляе і чыніць гэты вялікі цуд. З гэтага цуду мы бачым наступную навуку. Па-першае, што Божая міласэрнасць, Божая любоў, яна бязмежная. Езус не быў раўнадушны да патрэбаў людзей. Ён бачыць таксама і нашу патрэбу, наш голад, не толькі фізічны, але таксама духоўны, перш за ўсё духоўны. Па-другое, што Бог чакае нашага удзелу. Ён мог стварыць хлеб з нічога, але пажадаў, каб людзі далі яму гэтую маленькую, што могуць даць. Так і мы, калі аддаем Богу наш час, нашы таленты, то гэта ён памнажае
у шмат разоў. І трэцяе, гэта тое, што ніхто не застаецца забытым. Усе яны былі насычаны дасыта. Бог клапоціцца пра кожнага, нават калі нам здаецца, што не хопіць сілаў, не хопіць якіхсьці рэсурсаў. Сёння Христос і нам кажа, што мы не павінны шукаць толькі гэтага зямнога хлеба, але хлеба, які нам будзе карысным для жыцця вечнага. Ён сам з'яўляецца хлебам жыцця. Ён, які насычае нашу душу. Няхай гэты цуд нагадвае нам, што калі мы даверымся Богу, Ён ператварыць нашае маленькае ў штосьці вялікае, у радасць, мір, любоў, спагаду адзін да аднаго. Няхай гісторыя сённяшняй Евангелія натхняе нас шукаць Бога у кожным моманце нашага жыцця, давяраць Яму і быць адкрытымі для Яго цудаў у нашым жыцці. Амен. Пра заступніцтва святога Яна Марыя Вянея, святара, узнясём да Божага трону нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб не стомна абвяшчаў вернікам, што Еўхарыстыя з'яўляецца цэнтрам хрысціянскага жыцця. Цябе просім. Молімся за ўсе парафіяльныя супольнасці, каб згода і любоў учыніла іх сапраўднай хрысціянскай сям'ёй. Цябе просім. Молімся за ўсіх святароў, каб яны служылі вернікам, так як святы Ян Вяней. Цябе просім. Молімся аб ласцы жыцця вечнага ў валадарстве нябесным для памерлай Яніны Эстрахель у 4-ю гадавіну ад яе смерці, таксама для памерлага Зыгмунта Баброўскага у 5-ю гадавіну ад яго смерці. Цябе просім. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы давяралі Божай міласэрнасці і заўсёды вярталіся да нашага Айца. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Боже, выслухай нашыя малітвы і праз заступніцтва святога Яна Марыя Вянея дары нас духам сапраўднага пакаяння і дапамажы нам заставацца вернымі Тваёй волі праз Хрыста Пана нашага. Амин. Веру, Пане, з греху збавіў нас усіх. Веру чалавекам стаўся Божы Сын. То загад любові крыж на плечы браць. У касцёле сакраментам найсвяцейшым стаць. Ты вядзеш у вечнасць нас, дзе чакае рай, і да сэрца прытуляеш. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Ласкавы Божа, прымі дары, якія мы прынеслі на Твой алтар у дзень успаміну святога Яна Марыя Вянея. Праз гэтую святую ахвяру адпусці нам грахі і вядзі нас да нябеснай славы праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вамі, З духам Тваім угору сэрцы, зносім іх да Пана. падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Мы з радасцю аддаем пашану святому Яну Марыю Вянею, якога Ты даў як адданага пастыра для Твайго народа. Прыкладам яго пабожнага жыцця Ты нас узмацняеш, Яго словамі нас павучаеш, а праз Яго заступніцтва атуляеш нас Тваёй апекай. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Хосанна на
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся в хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвы паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на воскрашэнне, пра Яніну Зыгмунта і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Панай Марыяй, со святым Юзафом, яе абраннікам, со святымі апосталамі, со святым Янам Віянеем і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас навучил Иисус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы до всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Всем. Баранка
Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленное, покликанное на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшов до мяне, але скажи толькі слово, і будзе оздоровлена душа моя. О, душа Христова, освяти мяне, тело Христова заховай мяне, кровь Христова напои мяне, о, вода с боку Христова обмый. Почуй мяне, у своих ранах укрый мяне, не дозволь мне тебе покинуть. От вора злого борони мяне, у годину смерти поклич мяне, и дозволь до тебе прийти, каб со святыми хвалить тебе на веки вечные. Амен. На веки вечные. Амен. Молимся. Усемогутный Боже, у день святого Яна Мария Вянея, Ты узмацнил нас на святой гостине, обнови умацуй наши духовные силы, каб мы заховали непорушным дар веры и шли шляхом збавления праз Христа Пана нашего. Амен. Дякую великий всем за дар супольной молитвы. Примите с верой Божие благословение. Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите у супокоя Христа. Дякуємо Пану Богу. Ангел Панський звістував Панні Марії, і починла з Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica
здоров'я.